Прывітанне, сябры! З вами добры канал, проект «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Апошнія дні беларускай восені, канешне, не надта радуюць сонцам ды цеплынёю. Але капрызы надвор'я не перашкода для каманды нашага праекта, якая, правда, знаходзіцца за кадрам і ўсім сваім выглядам паказвае нязгоду з маімі бадзёрамі ды ўзнёслымі сентэнцыямі. Так ці інакш, мэта нашай сённяшняй вандроўкі адназначна вартая. Мы накіраваліся ў надзвычай цікавае ды атмасфернае месца вёску Раванічы, якая знаходзіцца прыблізна ў 90 кіламетрах на ўсход ад беларускай сталіцы. Гэты населены пункт звычайна не трапляе ў абойму самых папулярных турыстычных маршрутаў, але тут дакладна ёсць на што паглядзець. На сённяшні дзень у Раванічах захаваліся рэшткі сядзібы рода Слатвінскіх, а таксама руіны касцёла святога Антонія, што быў пабудаваны прыблізна напрыканцы 18 стагоддзя. Але гэта толькі невялікая частка гісторыі гэтага населенага пункта. Таму наша сённяшняя вандроўка будзе складацца з дзвюх частак. У першай мы звернемся да даўняй гісторыі Раванічаў. У прыватнасці вы даведаецеся, што ж звязвае гэты населены пункт з супольнасцю беларускіх татараў. Прыгадаем, бадай што самага знакамітага гаспадара маёнтка Альбрэхта Гаштольда, гісторыю яго рода, а таксама, што ж альбо хто звязвае Раванічы з асобай самай легендарнай прыгажуні беларускае сярэднявечча Барбары Радзівіл. Ну а ў другой частцы нашага падарожжа больш падрабязна паразмаўляем пра гісторыю ўзнікнення сядзібы Слатвінскіх, пра экзатычныя версіі крыніц багацця гэтага рода, а таксама пра тое, што ж звязвае Раванічы з творчасцю Пушкіна. Так што план вандроўкі створаны, і мы пачынаем. Дакладная дата заснавання Раванічаў, альбо хаця б час, калі людзі пачалі жыць у гэтым месцы, надзейна губляецца ў мінулых стагоддзях. Але ёсць усе падставы меркаваць, што як мінімум 15 стагоддзе ў гісторыі Раванічаў было звязанае з беларускімі татарамі. Як вядома, яшчэ пры князе Вітаўцы яны пачалі за службу вялікаму княству літоўскаму атрымліваць зямельнае ўладанне. І якраз такі Міншчына стала адным з цэнтраў іх размяшчэння, чаго вартыя хаця б Смілавічы, якія знаходзяцца адносна непадалёку адсюль. Але Раванічам не было наканавана стаць буйным татарскім паселішчам, бо яшчэ ў 1535 годзе колішні гаспадар Раванічаў татарын Сейган Мінбулатавіч прадаў гэты маёнтак аднаму з самых вядомых дзяржаўных дзеячаў ВКН першай паловы 16 стагоддзя, вялікаму канцлеру літоўскаму, знаёмаму Францішка Скарыны, аднаму з аўтараў статута ВКН 1529 года Альбрэхту Гаштольду. Гэты чалавек паходзіў з аднаго з самых старых і паважаных шляхецкіх радоў вялікага княства. На працягу ўсёй гісторыі беларуска-літоўскай дзяржавы прозвішча Гаштольд вельмі часта прыгадвалася на старонках летапісаў ды іншых дакументаў. І гэта ўсё сведчыць пра тое, што прадстаўнікі гэтага рода знаходзіліся ў ёй далёка не на апошніх ролях. Так яно і было. На пачатку род Гаштольдаў адносіўся да бадай што самага старадаўняга герба ВКН Калюмны. Згодна з паданнямі шляхецкіх радоў, герб гэты прывёз на нашыя землі яшчэ легендарны рымскі патрыцый Палямон, які быў вымушаны ўцячы са сваёй радзімы, ратуючыся ад пераследу жорсткага імператара Нерона. Доўгія шляхі быццам бы прывялі яго на беларускія землі, дзе ад яго дзяцей і пайшлі самыя старадаўнія шляхецкія рады ВКН. Канешне, уся гэтая гісторыя больш за ўсё нагадвае вельмі прыгожую легенду, якая, на жаль, не мае пад сабою дакументальных сведчанняў. Але тое, што герб Калюмны адносіцца да самых старажытных на беларускай зямлі, гэта дакладны факт.
Паводле паданняў, продкі Альбрэхта Гаштольда паходзілі з жамойцкіх земляў. Пры Гедэміне здолеў вылучыцца адзін з іх – Гаштольд, сын Крумпа, які доўгі час ваяваў поруч з вялікім князем, стаў першым віленскім ваяводам, але ў выніку загінуў падчас баёў супраць крыжакоў. Але пасля смерці ваяводы род не згас. Яго нашчадкі па меры магчымасцяў павялічвалі яго славу і ўплыў. У 1413 годзе яны атрымалі на Гарадзельскай уніі новы герб Абданг. Пабудавалі замак у Геранёнах, ды ўвогуле сталі вельмі моцным і ўплывовым магнацкім родам. Але ў 16 стагоддзі род згас. У Альбрэхта Гаштольда быў адзіны сын Станіслаў, жонкай якога стала ракавая прыгажуня беларускае сярэднявечча Барбара Радзівіл. Разам яны пражылі 5 гадоў, да смерці Станіслава, на якім род Гаштольдаў і спыніўся. Ну а Барбару наперадзе чакала рамантычная і трагічная гісторыя кахання з Жыгімонтам Аўгустам. Але гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Што ж датычыцца раванічаў, то пасля Гаштольдаў уладальнікамі гэтай вёскі былі прадстаўнікі радоў Глебавічаў, Ратамскіх, Грабурдаў, Агінскіх ды Масальскіх. Але, безумоўна, галоўны след у гісторыі гэтага населенага пункта пакінулі шляхцічы слатвінскія Гербаляліва, якія сталі уладальнікамі маёнтка ў другой палове 18 стагоддзя. Заснавальнік рода Станіслаў Слатвінскі, паводле паданняў, падчас Лівонскай вайны быў у войску Стэфана Баторыя і адзначыўся падчас аблогі Пскова. Манарх звярнуў на яго ўвагу, адзначыў, і з таго часу род паступова пачаў набіраць моц і ўплыў. Менавіта з прадстаўнікамі гэтага рода і звязаны росквіт раванічаў. А калі канкрэтней, то з асобай Антонія Слатвінскага, які напрыканцы 18 стагоддзя распачаў перыяд глобальнага будаўніцтва ў гэтым населеным пункце. А пачалося ўсё вось з гэтага касцёла святога Антонія Падуанска, рэшткі якога і зараз знаходзяцца на мясцовых могілках. Ён быў пабудаваны ў 1799 годзе. Планавалася, што ён стане і фамільным радавым склепам, але час, на жаль, унёс у яго гісторыю свае карэктывы. Па сваім прызначэнні ён функцыянаваў да 1937 года, пакуль не быў зачынены. З цягам часу у ім пачалі захоўваць зерня, а потым увогуле закінулі. Ну а ў 90-х апошнім акордам у яго разбурэння стаў пажар. Так што на сённяшні дзень касцёл выглядае вось так. Дарэчы, паводле мясцовых паданняў, пад касцёлам прыкладзены падземны ход, які яго звязваў з асноўнай сядзібай маёнтка. Ну а пра гісторыю яе ўзнікнення мы паразмаўляем больш падрабязна ў другой частцы нашай вандроўкі. Ну а сёння надышоў час развітвацца. Разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам падабаецца тое, што мы робім, цісніце лайк. Ну а калі хочаце і далей заставацца ў курсе маршрутаў нашых вандровак, подписывайтеся на наш канал. Пастараемся і далей вас знаёміць з самымі цікавымі мясцінамі, звязанымі з нашай мінуўшчынай. Ну а пакуль, да наступных сустрэчаў!